Аборт – гэта сітуацыя, калі ты закідаеш міну ў ствол, а яна не выходзіць, таму што штосьці там не спрацавала. Я папросту лапатай ударыў па ствале, пачуў, што міна пайшла, яна дзесьці ўсярэдзіне застряла, пайшла, дайшла да нізу і хапіла ёй, скажем так, патужнасці дзеля таго, каб адбыўся накол, і выбуховая часціна парахоў загарэлася, і міна выйшла. У Маладым фронце я займаўся тым, што быў арганізатарам па дробных акцыях, гэта была непасрэдна мая пасада. І адна з такіх імпрэз была у 2001 годзе, дакладна там не памятаю, які дзень, планаваўся візіт нейкіх там пасадоўцаў у Менск. І маёй задачай было падчас таго, як гэтыя пасадоўцы выходзілі з аўтамабіляў і рушылі там у бок будынку, праехаць па іншым боку дарогі з бел-чырвона-белым сцягам, які там у выглядзе плашчу ззаду у мяне развіваўся. Што паспяхова і было зроблена, аб чым нават напісалі ў газеце, і нават гэта інфармацыя захавалася і патрапіла да мяне. У 2020 годзе я ўжо працаваў у таксі, я зарэгістраваў уласнага індывідуальнага прадпрымальніка і працаваў, як кажуць, сам на сябе. Вот одинаковые белорусы примерно. Все одинаковые в своем стремлении к переменам. У 2020 годзе таксама праз дваравыя чаты мы там зарганізаваліся са знаёмымі, пачалі там больш-менш так актыўна ўдзельнічаць у перадвыбарчай кампаніі, рэгістраваліся у якасці незалежных назіральнікаў на выбарчыя ўчасткі. А пасля выбараў, там, калі не памыляюся, 11 жніўня трапілася падзея, што мяне спынілі і, як кажуць, прынялі. Прынялі на скрыжаванні Купалаўскай каля Журавінкі. Стала непасрэдна відавочна тое, што ў гэтай краіне немагчыма штосьці змяніць, ходзячы з балёнікамі і крычаць «сыходзь, сыходзь». Стала зразумела, што гэта не працуе. Короче, 3 часа ночи, Киев гремит. Навіну пра пачатак вайны я сустрэў у Кіеве, пры тым, што тут ва ўкраіне гэта ўжо досыць шмат абгаворвалася, але я ўсё ж такі не верыў у напад. Я меркаваў, што будзе там нейкія падзеі там на Донбасе і гэтак далей з там нейкімі афіцыйнымі далучэннямі гэтых часцінаў Украіны да Расіі. Російські вертольоти чи що? Ну, дивись. Я быў у Кіеве, атрымліваў грін-карту, якую мне перадавалі, дарэчы, аўтобусам. Грін-карту на мой Логан аўтобусам з Беларусі. І толькі дзякуючы таму, што мне трэба было забіраць гэтую грін-карту, я о 6 гадзіне ранку я быў ужо ў Кіеве. Таму што ў той час я жыў за межамі Кіева. І о 6 ранку я быў у цэнтры Кіева, і так, дзесь было чутна, што штосьці выбухае, і потым там праз знаёмых я дазнаўся, што сапраўды адбылося маштабнае ўварванне Расіі на тэрыторыю Украіны. Ну, вони пішли на воїнські частини, на Гостомель пішли. І теплові ловушки викидають. Так, теплові ловушки, це по-любому вони російські. У першыя дні я вывозіў знаёмых з Кіева. Мы даехалі за 3 дабы, мы даехалі толькі да Ужгорода, гэта на самым захадзе. І там, перарабляючы у сабе ўсю гэту інфармацыю, што адбываецца, я вырашыў, што я маю ваенную спецыяльнасць яшчэ з тэрміновай службы ў Беларусі ў 2004-2005 годзе. І я вырашыў, што мае здольнасці могуць быць карысныя для Украіны. Там я пайшоў да вайскамату, але улічваючы, што я быў беларусам,
хутчэй за ўсё, як я мяркую, на той момант яшчэ не было нейкай інструкцыі, калі можна так сказаць, па ўладкаванні іншаземцаў, узброеныя сілы на афіцыйным узроўні. Ось, таму мяне папрасілі пачакаць там некалькі дзён, пакуль яны там са сваімі людзьмі разбяруцца. Але за гэты час выйшаў я на прадстаўнікоў батальёна на той момант яшчэ Каліноўскага. Мне зрабілі суправаджальны ліст, і 8 сакавіка я быў ужо ў Кіеве. На предохранитель. Все, готов. Стойка. Снял предохранитель. На той момант яшчэ не было нейкіх там падраздзяленняў, нейкага падзелу. Нас папросту фармавалі ў групы. Але калі ўжо арганізацыя пачала вымалёўвацца больш такая структурызаваная, тады я выказаў жаданне працаваць па спецыяльнасці, бо у меня была артылерыйская спецыяльнасць яшчэ з тэрміновай службы ў Беларусі, і мяне накіравалі на той момант яшчэ узводу Івана Брыста, які кіраваў цяжкім узброеннем, куды ўваходзілі і мінамёты, уласна з якімі я і мусіў працаваць. Што датычылася, калі штосьці краналася менавіта таго, ад чаго залежыць выкананне задачы, як і любы камандзір, на мой уласны погляд, у гэтым пляне не магло быць ніякіх похібак, таму што ад дзеі аднаго залежыць дзеі ўсяго падраздзялення. Бо калі хтосьці адзін там штосьці зробіць не так, дзесьці там дасць, як кажуць, слабіну, гэта можа паўплываць на жыцці ўсяго падраздзялення. І ў гэтым пляне ён не дапускаў ніякіх памылак. І памятаю, нават было, мы там забылі неяк на полігон, калі ехалі, мы забылі прыцэл да мінамёту. І мы ўсе, усім разлікам, і Іван разам з намі тады бег 3 ці 4 там кіламетры. Мы папросту беглі па чарзе, несячы там часткі мінамёту. Ён бег разам з намі. Першы такі сур'ёзны баявы выхад у нас быў. Мы трымалі, нам даверілі пэўную часціну фронту. Гэта было чыгуначная станцыя Калінінград называлася, і мы ось там трымалі абарону на працягу 14 дзён. І мінамётныя разрахункі тады не змяняліся, таму што у нас папросту не было кім змяняць. Адвайру Беларусі! Такая была досыць весёлая гісторыя, звязаная з бартом. Ось, калі мы толькі заехалі, ён там пачаў хадзіць, там все паказваць, дзе там што. Гэта ўсё каліткі пастаянна павінны быць зачыненыя. Бо там арланы лётаюць, убачыць, што там адкрыта, значыць, хтосьці ходзіць і гэтак далей. Ось, і там побач з чыгуначнай станцыяй была такая прыбіральня, як прыбіральня, будка. Будка, якая была прыбіральняй, і туды любіў Брэст хадзіць у гэтую прыбіральню. Ось, і неяк ён скардзіўся, што там закрытыя дзверы, і там складана сядзець з адкрытымі вачыма, бо іх пачынае выядаць. І мы неяк неслі, пераносілі з чыгуначнай станцыі пад мост, пераносілі БК, і якраз ішлі міма прыбіральні і ўбачылі, што дзверы закрытыя. І вырашылі, ну давай адкроем, тут вот Брэст потым зноўку будзе скардзіцца. Мы адкрылі прыбіральню, пайшлі пад мост, пачаўся абстрэл. І, карацей, падчас абстрэлу адзін з снарядаў патрапіў непасрэдна ў прыбіральню. І ён сказаў, а Паша Борт казаў, адкрыта будзе заўважаць. Так і сталася. Пасля службы ў палку Каліноўскага дзесь з паўгоду я аднаўляў, скажем так, свой стан здароўя, таму што прыехаў я з адной пратрузіяй ва ўкраіну, зараз ужо маю 3. І бліжэй да зімы там паступалі прапановы ўжо ад другога інтэрнацыянальнага легіёну перайсці туды, але там ўсё ж яшчэ не было мінамёту, яны не атрымалі. І таму я не вельмі спешыў з гэтым пераходам, але ось там у лютым ужо абяцалі, і таму ў канцы студзеня я ўжо падпісаў кантракт з другім інтэрнацыянальным легіёнам. Ось, і непасрэдна там працягнуў сваю службу. Для перамогі не хапае, скажу,
не ўласна моя думка, але гэта думка некаторых ваенных украінскіх, і я з ёй цалкам згодны. Не хапае яшчэ адной аблогі Кіева. Бо у 22-м, калі была аблога Кіева, украінскі народ быў як ніколі згуртаваны, як ніколі было паразуменне, што трэба рабіць і дзеля чаго гэта трэба рабіць. А зараз сталася такая сітуацыя, што зноўку, як у 14-м годзе вайна дзесьці там, і Кіеў і іншыя там заходнія гарады жывуць сваё жыццё, і ім да гэтай вайны часам і не бывае нават і нейкай справы. Не так даўно якраз быў момант, калі Лукашенко забараніў беларусам атрымліваць там нейкія пашпарты за мяжой і нейкія дакументы рабіць. Ось, і тады я зладзіў імпрэзу з рваннём беларускага пашпарту. Ось, патрапіла гэта відэа да Азаронка, які таксама зрабіў свайго роду імпрэзу з гэтай нагоды. І такім чынам нават прарэкламаваў уласна мяне. Весь такой из себя непреклонный, борец, подпольщик, идейный. Ух, бородища какая, бойтесь режимные. Абаронцам Украіны у першую чаргу хочацца пажадаць моцнага здароўя, бо на ўласны прыкладзе я разумею, як гэта, калі са здароўем не ўсё складаецца добра. Таксама добрых камандыраў, цвярозага розуму і веры ва ўласныя сілы. Выстрел!